берем маску, карандаш, и сейчас вы для себя выберете какую-то модель. Майстар-класс праз дыялог з майстрам. На столе у удзельнікаў звычайныя акрылавыя фарбы розных колераў, аловак і пэнзлік. Менавіта з гэтых падручных сродкаў кожны змог зрабіць сапраўдную маску на фестываль д'яблаў, які праходзіць традыцыйна ў Венесуэле. Яго гісторыя вядзецца яшчэ з пачатку 17 стагоддзя. Такія маскі з'яўляюцца своеасаблівым сімвалам барацьбы добра і зла. Las personas se visten de diablo, con máscaras en forma de diablo. Людзі перапранаюцца ў касцюмы д'ябла, але тым самым яны не выконваюць ролю д'ябла, а наадварот выганяюць дрэнны дух. Усё дрэннае, што за гэты час было назапашана. Свята д'яблаў, якія танчаць, адна з найбольш старажытных традыцый. Яно праходзіць у дзень цела Хрыста ў горадзе Сан-Франциско-де-Яры. Каб стварыць гэтую маску, не патрэбна быць прафесійным мастаком. Галоўнае жаданне навучыцца чамусьці новаму. Ініцыятыву сустрэчы падтрымала і пасольства паўднёва-амерыканскай краіны ў Беларусі, але гэта не апошняе такое супрацоўніцтва. Шчыльнае супрацоўніцтва, якое існуе паміж нашымі краінамі, дазваляе развіваць культурны аспект. Вядома, мы стараемся надаваць гэтаму пытанню вялікую увагу і удзячныя беларускім установам за гатоўнасць садзейнічаць у гэтым кірунку, прадастаўляць пляцоўкі для правядзення мерапрыемстваў. Нам вельмі прыемна, што нам даюць такую магчымасць пазнаёміць беларускую грамадскасць з нашай культурай. Кожны з удзельнікаў даведаўся пра таемныя знакі і значэнне розных атрыбутаў маскі і касцюма д'яблаў, якія танчаць, а таксама пазнаёміўся з культурнымі і рэлігійнымі традыцыямі Венесуэлы. Дарэчы, гэты фестываль быў уключаны ў спіс аб'ектаў нематэрыяльнай спадчыны чалавецтва ЮНЕСКО некалькі гадоў таму.